Першага лістапада, нядзеля. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя падзеі адыходзячага тыдня ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Выдаткі перавысілі доходы. Дэфіцыт абласнога бюджэту склаў 155 мільярдаў рублёў. Дэпутаты аблсавета на пазачарговай сесіі удакладнілі бюджэт. Карэкціроўка выклікана неабходнасцю прывесці ў адпаведнасць меркаваныя і рэальныя доходы і расходы. Большая частка сродкаў ідзе на фінансаванне сацыяльнага сектара. У вобласці забяспечана своечасовая выплата заработнай платы. Выконваюцца базавыя сацыяльныя абавязкі. Каб забяспечыць якаснае завяршэнне фінансавага года, уносяцца змены ў асобныя артыкулы крыніц финансования, доходов и расходов бюджету. Вносятся также изменения по отдельным позициям доходов областного бюджета. Как я уже отмечал, поступления по доходному налога, они пока ниже плановых данных. Низкий процент обусловлен достижением темпов роста заработной платы к запланированным. Поэтому мы ожидаем, что недопоступит около 110 миллиардов рублей по доходному налогу. Кроме того, в связи с ожидаемым невыполнением плана областного бюджета по отдельным доходным источникам предлагается уменьшить годовые планы по налогу на добавленную стоимость, по дивидендам, на акции и прочими налоговым доходам. Одновременно, исходя из ожидаемой оценки выполнения плана областного бюджета по отдельным доходным источникам, предлагается увеличить годовые планы по налогу на доходы в сумме 3 миллиарда, по налогу на недвижимость 18, экологическому налогу 1,5 миллиарда, процентов за пользование денежными средствами 20 миллиардов. В результате собственные доходы областного бюджета будут уменьшены на 127 миллиардов рублей. Уносяцца змены таксама і ў асобныя напрамкі расходаў. У прыватнасці павялічацца выдаткі абласнога бюджэту на развіццё сельскай гаспадаркі. 10 новых энерганасыджаных трактараў на бясплатнай аснове паступяць у гаспадаркі Віцебскай вобласці для тэхнічнага выпрабавання. Пагадненне падпісалі Мінскі трактарны завод і Віцебскі аблвыканкам. Падчас сустрэчы абмяркоўваліся пытанні паставак тэхнікі для патрэб сельскай гаспадаркі. Толькі ў гэтым годзе гаспадаркі Прыдзвіння атрымалі больш за 800 новых сельгазмашын маркі «Беларусь». Яшчэ каля 3000 трактараў неабходна абнавіць. 40% машына-трактарнага парку ў вобласці тэхніка старэйшая за 10 гадоў. Не менш востра стаіць і праблема рамонту машын, які ажыццявіць на мясцовых прадпрыемствах в области немагчыма. В условиях ремонтных предприятий Витебской области мы можем делать многое, но, скажем так, можем делать крупноузловой ремонт, двигателя, корпуса сцепления, коробки передач, мосты, но есть трактора, которые требуют капитального ремонта на Минском тракторном заводе. Это тема, которая в бытность Советского Союза была очень популярна, агрегатный ремонт, нормативно-правовая база, в принципе, этого еще не позволяет делать, но мы хотим показать, что на базе Витебской области это возможно сделать. Кстати, я вам открою небольшой секрет. Одновременно мы будем проводить переговоры, чтобы в коммунальном хозяйстве города Витебска применять технику с новыми экологическими нормами, Stage 3, то, что мы поставляем в Европу. И на данную тему губернатор уже разговаривал с Министерством природных ресурсов. Кіраўніцтва МТЗ і Віцебскага аблвыканкама таксама дамовіліся аб адкрыцці ў Віцебску фірменнага магазина па продажы запасных частак для трактараў. Асаблівую патрэбу ў гэтым маюць фермерскія гаспадаркі. Адкрытае акцыянернае таварыства «Станказавод Чырвоны барацьбіт» узяло курс на вытворчасць і рэалізацыю навукаёмістай і высокатэхналагічнай прадукцыі. Засвоены новыя накірункі ў вытворчасці спецыяльнага шліфавальнага абсталявання. На экспарт ідзе кожны другі станок аршанцаў. Пра сённяшні дзень і перспектывы станкабудаўнікоў Святлана Макаева. Сучасныя тэхналогіі і грамотны маркетинг гэты рыначны тандем дазваляе чырвонаму барацьбіту утрымліваць перадавыя пазіцыі. Амаль трэць прадукцыі інавацыйная. У мінулым годзе выпусцілі 24 спецыялізаваныя высокатэхналагічныя станкі, і кожны з іх уласная распрацоўка аршанцаў. В этом году мы создали 2 новых специальных станка для уфимского
моторостроительного объединения. Мы изготовили специальный станок для обработки мостов для автомобилей КАМАЗ. У нас есть заказы для Минского завода колесных тягачей. Сейчас мы проектируем станок для внутреннего шлифования, для обработки гильз длиной до 600 мм, диаметром до 450 мм. Вот в этом месте мы должны сделать станок плоскопрофильного шлифовальный с размером стола 2 метра на 600. Это для Турции. Конструкторы і тэхнолагі распрацавалі, засвоілі новыя напрамкі ў вытворчасці спецыяльнага шліфавальнага абсталявання. Яно запатрабавана прадпрыемствамі абароннага і машынабудаўнічага комплексаў. Асноўны спажывец прадукцыі чырвонага барацьбіта расійскія прадпрыемствы. И страны дальнего зарубежья, это наши партнеры Германия, Польша, Турция, Италия, Литва. Доля экспорта в общем объеме отгруженной продукции составляет больше 50%. В настоящее время предприятием прорабатывается солидный заказ на 8 станков для поставки в Республику Куба. Паралельна з выпускам станкоў завод паступова абнаўляе сваю вытворчую базу, каб ісці ў нагу з часам і адпавядаць патрабаванням пакупнікоў. Бягучы год для завода «Чырвоны барацьбіт» юбілейны. Шлях ад механічных майстэрняў да флагмана айчыннага станкабудавання склаў 115 год. Светлана Макаева, Сергей Котаў, навіны Орша. Віцебскі аблвыканкам і раённыя ўлады пачалі распрацоўку праграмы інвестыцыйнага і інавацыйнага развіцця рэгіёна на 2016-2020 гады. Эканамічныя эфекты, карысць для рэгіёна павінны стаць галоўнымі прынцыпамі для распрацоўшчыкаў, падкрэсліў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Аб новых падыходах да новай праграмы наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Разлічваць на фінансавую падтрымку з бюджэту ва ўмовах эканамічнага крызісу не прыходзіцца. Таму ў праграму інвестыцыйнага і інавацыйнага развіцця Віцебскай вобласці на 2016-2020 гады старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў патрабаваў уключыць тыя праекты, рэалізацыя якіх дасць найбольшы эканамічны эффект. Мы должны, наоборот, серьезно продумать и делать те проекты, которые молниеносно будут давать отдачу. Банк сам отбирать будет те проекты, которые наиболее эффективны. А нам необходимо доказать, убедить специалистов банка, что это действительно так. А зачастую мы относились, будем говорить мягко, не совсем с полной ответственностью к подбору проектов. Не пазней, чым да 1 снежня раёнам неабходна ўнесці прапановы па фарміраванні інвестыцыйнай і інавацыйнай праграмы вобласці на наступныя 5 гадоў і прадставіць праекты з бізнес-планам, якія б улічвалі эканамічныя інтарэсы. Галоўнае – актыўней працаваць з інвестарам. Мы должны сегодня создать им условия, чтобы он с желанием и уверенностью, что он не потеряет вложенный капитал, прошел к нам в регион. Пры распрацоўцы новага праекту неабходна ўлічыць памылкі праграмы гэтага пяцігоддзя. Трэція праектаў так і засталіся нерэалізаванымі. Укладзеныя вялікія сродкі, а належнага эфекту яны не далі. Від-агра, Віцебскі лён, Віцебск рыба, большасць мерапрыемстваў гэтых падпраграм аказаліся нявыкананымі. І прычына не толькі ў недахопе фінансавання. Не было дзейсных прапаноў з боку мясцовых органаў улады. Слаба вёўся пошук інвестара. У рэгіёнах прыцягнулі толькі трэць запланаваных інвестыцый, што адмоўна адбілася на стварэнні новых прадпрыемстваў і развіцці вытворчасці ў цэлым. Снизился экспорт, снизился в текущем году розничный товарооборот. Конечно, здесь надо говорить, что есть и объективные причины, но очевидно и другое. Результатами, связанными с финансами, эффективностью, конечно, сегодня нельзя говорить и быть удовлетворенным. Пры фарміраванні новай праграмы старшыні райвыканкамаў павінны абраць пад асабістую адказнасць перспектыўныя праекты, абавязкова з прыцягненнем прамых інвестыцый, у тым ліку замежных. І сёння гэта першасная задача кіраўнікоў на месцах. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск.
Між тым, у Віцебск за свежымі ідэямі прыехалі карэйскія навукоўцы з Інстытута перспектыўных даследаванняў. Яны развіваюць супрацоўніцтва з Віцебскім інстытутам тэхнічнай акустыкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Навуковыя сувязі паміж Рэспублікай Беларусь і Паўднёвай Карэяй замацаваныя міжурадавым пагадненнем. Карэйскія навукоўцы ў Віцебску сустрэліся з вядучымі навукова-вытворчымі арганізацыямі рэгіёна. Прадстаўнікоў знакамітай карпорацыі прывабілі беларускія ідэі і тэхналогіі. Нас цікавіць у першую чаргу вашы тэхналогіі ў галіне металазнаўства. Беларусь вядома сваімі даследаваннямі ў гэтай сферы і знаходзіцца на перадавых рубяжах навукі. Главная цель – это поиск партнеров, поиск идей в технологическом плане для улучшения материаловедческих задач, а именно получения хороших функциональных материалов как на основе металлов, так и на основе полимеров и керамики. Інстытут тэхнічнай акустыкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі паспяхова супрацоўнічае не толькі з Паўднёвай Карэяй. Сумесныя навуковыя праекты рэалізуюцца таксама з краінамі Балтыі, Великабрытаніяй, Германіяй, Партугаліяй, В'етнамам. Ноу-хау віцебскіх аўташкол таксама зацікавіла замежных калег. Мабільны дадатак, які распрацавалі нашы землякі з аўташкол «Галоўная дарога» і «Прафесіянал» фіксуе кожную з паўсотні гадзін практычных заняткаў. Якая з гэтага карысць будучым аўтамабілістам і самім аўташколам, даведаўся Виктор Праліч. Описание упражнения, то есть проезд нерегулируемых перекрестков в прямом направлении с поворотом направо-налево, разворотами для движения в обратном направлении. То есть ученик ознакомился, нажимаем ОК и кнопку «Поехали». Уладзімір Гарэлік, адзін з распрацоўшчыкаў мабільнага дадатку «Драйв-кантроль», дэталёва распавядае пра новую праграму. Такая інавацыя дазваляе паказаць адкрытасць і сумленнасць школы. Фіксуе ўсе стадыі практычных заняткаў, вядзе падробную статыстыку іх праходжання. Новы комплекс павышае адказнасць інструктару перад навучэнцамі. Будучыя водители уже оценили такой подход. Это очень полезное приложение, не дает обмануть ни инструктору, ни автошколе тебя. То есть все маршруты, то есть сколько ты должен отъездить. Все это показывается в данном приложении. Ноу-хау цалкам выключае магчымасць прыпіскі вучэбных заняткаў, а гэта значыць, што курсанты ў працэсе навучання ў любым выпадку павінны будуць наматаць адведзенае заканадаўствам 50 гадзін практычнага ваджэння, а гэта вопыт і бяспека. Госавтоинспекция не занимается контролем за учебным процессом в учебных организациях. На мой взгляд, любое мобильное приложение, а тем более которое помогает осуществлять контроль за полнотой и методикой учебного процесса, будет идти только на пользу как учащимся, так и автошколе. Распрацоўшчыкі мабільнага дадатку на гэтым спыняцца не збіраюцца. Яны працягнуць удасканальваць праграму. Дарэчы, сістэмай ужо зацікавіліся аўташколы Кіева і Астаны. Виктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Унікальны цягнік «Экспрэс ААН-70» на гэтым тыдні зрабіў прыпынак у Віцебску. Праект ладзіўся да 70-годдзя ўтварэння Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Кожны з 8 гарадоў па маршруце руху незвычайнага саставу падрыхтаваў насычаную праграму на асобную тэму. У паўночным рэгіёне краіны удзельнікі праекта размаўлялі аб экалогіі і падпісалі дэкларацыю прыхільнасці мэтам устойлівага развіцця. Падрабязнасці у Артура Смалякова. Военный оркестр, люди на ходулях и натоўп журналістаў ля вакзала. Так, у Віцебску сустракалі незвычайны цягнік. Міністры, дыпламаты, чыноўнікі, музыканты, спортсмены и посланцы Организации Объединенных Наций. Усяго 250 человек у 10 вагонах. Для уникального экспрессу под назвой ААН-70 чыгуначнікі распрацавалі спецыяльны маршрут. За 7 дзён состав наведаў 8 гарадоў. У кожным свая тэматыка і шмат працы. На парадку дня у паўночнай сталіцы экология, энергоэффективность и устойлівае развіццё. Тэм для абмеркавання хапае, але самое галоўнае – уклад Беларуси и Витебской области у самую авторитетную организацию свету. Есть проект по биоразнообразию, который действует он уже несколько лет. И здесь недалеко от Витебска был создан замечательный заповедник Ельня. Я думаю, что вы туда все, может быть, сможете сходить и повидать. Кроме этого, есть проекты по энергоэффективности жилых зданий и энергоэффективности офисных помещений, которые также вместе с Министерством природных ресурсов, Департаментом энергоэффективности и Министерством архитектуры и строительства создают и ищут подходы по сохранению тепла внутри здания.
Оборона экологии – одна з 17 галоўных задач Дэкларацыі развіцця Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, ліквідацыя галечы, барацьба з голадам, ахова здароўя. Да ўсяго, што ў прамым сэнсе жыццёва важна, Беларусь далучылася ў верасні на Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку. Сёння дэкларацыю падтрымала і Віцебская вобласць. Дакумент падпісалі старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў, нацыянальны саветнік управлення ААН па пытаннях наркотыкаў і злачыннасці ў Беларусі Владимир Гордей и координатор программы «ЮНЕЙДС» у Беларуси Вера Ильянкова. Это наше задание совместное с вами на ближайшие 15 лет. То, что нужно достичь до 2030 года. И всего 17 целей устойчивого развития. Они очень разносторонние. Это и по здравоохранению, по окружающей среде, по экономике, энергоэффективности. Каждая область и страна в целом будет сотрудничать с Организацией Объединенных Наций для того, чтобы достичь успехов вот в этих целях. Віцебскі вакзал – апошняя станцыя цягніка ААН перад вяртаннем у сталіцу. У горадзе над Дзвіной удзельнікі праекта наведалі каледж машынабудавання. З прэзентацыі праекта па энергаэфектыўнасці прынялі ўдзел у ток-шоу на тэму навакольнае асяроддзе ў ВДУ імя Машэрава і пасадзілі сімвалічнае дрэва міру. Артур Смоляков, Дмитрий Котов, навіны Віцебск. Падчас прыпынку агітацыйнага цягніка Віцебская вобласць стала рабочай пляцоўкай па абмеркаванні экалагічных праектаў ПРААН і мерапрыемстваў ЮНІСЕФ. І гэта не выпадкова. У рэгіёне з году ў год расце колькасць удзельнікаў, якія працуюць па праграмах Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Толькі ў сістэме адукацыі за апошнія 5 гадоў рэалізавана праектаў на суму каля $1 мільёна. Сёлета экалагічная тэма зацікавіла Віцебскі прафесійна-тэхнічны каледж машынабудавання. На рэалізацыю энергаэфектыўных мерапрыемстваў установа отрымала амаль 400 тысяч евро. Не позднее середины ноября начнется реализация мероприятий по энергоэффективности. Это в том числе замена окон, утепление стен, утепление кровли, замена лампочек на энергоэффективное, то есть энергоэффективное освещение. У Віцебскай вобласці назапашаны багаты вопыт па рэалізацыі экалагічных праектаў. І Відзеўскі прафесійна-тэхнічны каледж піянер у гэтай справе. Першы праект па ўкараненні альтэрнатыўных узнаўляемых крыніц энергіі запрацаваў тут яшчэ ў 2007 годзе, а з 2014 года відзеўцы далучыліся да асацыяцыі адукацыі для ўстойлівага развіцця. У нас есть очень интересный проект по созданию агроэко-туристического комплекса. Мы его назвали «Видзе-Сити», который предполагает собой развитие туристической инфраструктуры нашего региона. Это и кухня, и экскурсионные туры, и зеленая тропа. То есть все, чтобы привлекать в наш регион как можно больше туристов. А Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Машэрава распрацаваў адзіны ў рэспубліцы вучэбны курс па пытаннях змянення клімату. Яго прэзентацыя адбылася падчас прыпынку ў Віцебску экспрэса ААН-70. Гэта першая эксперыментальная праграма, па якой будуць навучацца студэнты ВНУ Беларусі. Также его апробирование ведется и в Минске для будущих педагогов, те, которые пойдут в школы и в дальнейшем будут учить тех людей, которые станут специалистами, станут государственными служащими, будут принимать решения, от которых будет зависеть и наша с вами жизнь. Сумесная инициатива «Экспресс ААН-70» у Беларуси для устойлівага развіцця стала магчымай дзякуючы Міністэрству замежных спраў і арганізацыі сістэмы ААН у Беларусі. Інна Кірыенкова, Ян Чельнікаў, навіны Віцебск. Пры падтрымцы Мінпрыроды Беларусі і ПРААН найбуйнейшае верхавое балота Беларусі Ельня вяртаецца да першароднага стану. У сярэдзіне мінулага стагоддзя яго хацелі асушыць з дапамогай меліяратыўных каналаў. Унікальны прыродны комплекс мог знікнуць з твару зямлі. Сёння Ельня заказнік рэспубліканскага значэння. Для захавання гідралагічнага балансу тут будуюць адразу некалькі інжынерных канструкцый. У самым сэрцы заказніка пабывалі нашы корэспандэнты. Мы видим правую сторону, которая длина 32 метра. Значит, на левую сторону канала еще будет выпускаться 6 метров перемычки. Гул бензапілы не сціхае з раніцы да вечара. На будаўніцтва 3 месяцы. Спецыялісты працуюць адразу на некалькіх участках. Усяго на водаадводных каналах пабудуюць больш за 40 земляных перамычак. Яны забяспечаць гідралагічную стабільнасць балота. Тэхніка спецыяльная, на іншай па балоце не пройдзеш. Экскаватары працуюць на бляшаных лістах, а ў больш гразкіх месцах на бярвёнах. Складанасць у тым, што ўсе перамычкі розныя. Згодна з праектам іх 5 типаў. Вот сейчас мы строим 6-ю перемычку, еще или 7-ю. А сама сложность была доезда большое расстояние.
То есть, чтобы попасть на начальную стадию строительства, надо прокатиться по болоту 4,5 километра. Есть места, где ногами не хочется становиться. Вода стоит в канаве полная. 30 сантиметров от поверхности вода. И все. Это самое дикое место, как говорится. Работали в Освее возле озера болото. Ну там окультуренное болото, там, конечно, попроще. Вадоадводныя каналы пабудавалі яшчэ ў 30-е. З цягам часу яны страцілі сваё прызначэнне і пачалі парушаць прыродную раўнавагу балота. Верхні слой торфу пачаў перасыхаць. Гэта прывяло да частых пажараў. Новыя канструкцыі, па словах спецыялістаў, дапамогуць вырашыць праблему. Верховые воды не так будут уходить в таком большом количестве, как весной они уходят. Если даже в сухой год, я так думаю, что до конца июня, июля оно уже будет все-таки подтоплено болотом. Тэрыторыя заказніка больш за 20 тысяч гектараў. Ельня – старэйшае і буйнейшае верхавое балота Беларусі. Штогод за экзотыкай сюды прыязджаюць турысты з усяго свету. Адзін з брэндаў рэгіёна – журавіны. На балоце іх некалькі відаў. Па нарыхтоўцы гэтых ягад балота Ельня ў лідарах. Рэкорд 500 тонн за сезон. Свае рэкорды ёсць і ў касе казачонак. Журавіны, тут расказвае жанчына, асаблівыя. Амаль усё балота заслана чырвоным дываном. Здесь можно собрать клюквы сколько угодно. Если собирать клюкву от начала, от утра до вечера, можно и мешок, и 2 набрать. Но вынести-то никто не вынесет столько. А так, собирала 4 и 5 ведра. Прапіску ў заказніку атрымалі сотні відаў раслін і жывёл. Многія з іх унікальныя, занесеныя ў чырвоную кнігу. Ельня з'яўляецца прыпынкам і для пералётных птушак. У наступны раз яны прыляцяць сюды будучай вясной. Юлія Устінова, Марына Рамановска, Александр Петровецкі. Навіны, Міёрскі раён. Гараджане ці вяскоўцы статус населенага пункта актыўна абмяркоўваюць жыхары Рубы. Ад іх галасоў залежыць, застанецца населены пункт пасёлкам ці стане мікрараёнам абласнога цэнтра. Меркаванне рубаўцаў і прадстаўнікоў улады выслухала Юлія Устінова. Адміністрацыйна Руба ўжо амаль 20 гадоў уваходзіць у склад чыгуначнага раёна Віцебска. Аднак юрыдычна, тэрытарыяльна па-ранейшаму адносіцца да Віцебскага раёна. Гараджане ці вяскоўцы, кропку над «і» у гэтым пытанні дапаможа паставіць грамадскае апытанне. Сёння ў Рубе пражываюць 7200 чалавек. Пасёлак з развітай сацыяльнай інфраструктурай, 2 сярэднія музычныя школы, 3 дзіцячых садкі, дом культуры, спартыўная зала, бібліятэкі. Многія рубаўцы працуюць у горадзе. Нямала віцяблян, якія знайшлі рабочае месцы ў Рубе. Медыцынскае абслугоўванне даступнае ў Віцебску. Цесныя культурныя сувязі. З абласным цэнтрам аддалены пасёлак звязвае гарадскі транспарт. І гэта зручна. Таму і выказваюцца рубаўцы адназначна за далучэнне да горада. И я, конечно, за то, чтобы Руба присоединилась к городу. Конечно же, наша связь тесная, мы уже относимся к городу и не хотим, естественно, в район. Самая главная причина, я думаю, как согласны со мной мои соседи, мои коллеги, это транспорт 26-й. Нам очень приятно, удобно. Стоит обязательно присоединяться, это не только мое мнение, а мнение всех жильцов Рубы. У нас школа города Витебска, независимо от того, что мы живем в городском поселке Руба. Поэтому, конечно же, мы хотим стать горожанами. Нас очень устраивает городской транспорт. Мои коллеги каждое утро с удобством доезжают до работы, потому что транспорт ходит у нас часто, стоимость проезда невысокая. Поэтому мы за то, чтобы быть гаражанамі. Руба мае багатую гісторыю. Найбольш інтэнсіўна пасёлак развіваўся са з'яўленнем прадпрыемства «Даламіт». Разам з вытворчасцю удасканальвалася сацыяльная сфера. З цягам часу сацыяльныя аб'екты знялі з балансу «Даламіта». Пасёлак тэрытарыяльна адносіўся да Віцебскага раёна, а адміністрацыйна ўвайшоў у склад чыгуначнага раёна горада Віцебска. 70 шматкватэрных дамоў Рубы абслугоўвае жыллёва-камунальная гаспадарка Віцебска. Земля, на которой находится поселок, не является городской чертой. Вот в связи с этим и возникают как бы такие разночтения. То есть кто-то даже говорит, вы, конечно, говорит, хитрые, когда вам удобно быть городом, вы город, когда вам удобно быть не городом, вы не город. Ситуацыя супярэчыць заканадаўству. У сувязі з гэтым неабходна канчаткова вызначыць адзінае адміністрацыйна-тэрытарыяльнае становішча Рубы. Грамадскае абмеркаванне – першая прыступка гэтай складанай працэдуры. Канчатковае рашэнне прымае Савет міністраў і прэзідэнт. У выпадку, калі сітуацыя, якая склалася гістарычна, будзе аформлена дакументальна і Руба стане часткай Віцебска афіцыйна, такое далучэнне толькі станоўча паўплывае на развіццё гэтай тэрыторыі. Рубаўцы отчуют шэраг пераваг. Социальное обслуживание, это и медицинское обслуживание, это возможность постановки молодых семей на общую очередь города Витебска, строительство жилья в городе. Ну, также для решения
быстрейшего и целенаправленного решения проблем, возникающих у жителей городского поселка Руб. До 18 лістапада жыхары Рубы маюць магчымасць выказацца за ці супраць далучэння да горада. Магчыма, ўжо да Новага года яны стануць гараджанамі. Юлія Устінова, Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Аўтадарога Віцебск, мяжа Расійскай Федэрацыі, што праходзіць праз Лёзна, з сённяшняга дня стала платнай. Міністэрства транспарту і камунікацыі правяло глобальную рэканструкцыю трасы, і яна набыла еўрапейскі ўзровень камфартабельнасці. На новым участку тады яшчэ бясплатнай дарогі на гэтым тыдні пабываў Віктор Праліч. У Віцебскай вобласці 200 кіламетраў дарог рэспубліканскага значэння платная. З 1 лістапада кіламетраж павялічыцца яшчэ на паўсотні. Аўтадарога Р-21 Віцебск, мяжа Расійскай Федэрацыі, папоўніць карту платных маршрутаў краіны. Платный участок у нас будет с 9 километра от Вороновского кольца до границы Российской Федерации, 52 километр, за исключением дороги, которая проходит по населенному пункту Лиозна 2 километра. Там жители Лиозна будут пользоваться этим участком бесплатно. Платным гэты участак дарогі стане для айчынных і замежных перавозчыкаў, а таксама для ўладальнікаў аўтамабіляў, вага якіх больш за 3,5 тоны. А вось легкавыя аўтамабілі, зарэгістраваныя на тэрыторыі Беларусі, Расіі і Казахстана, дзяржаў мытнага саюза, будуць перамяшчацца бясплатна. Ад платы вызвалены калёсныя трактары і самаходныя машыны, а таксама спецтэхніка сілавых ведомстваў і МНС. Любая поездка по платной дороге на любом участке без прибора считается нарушением. И за это уже предусмотрена ответственность в соответствии с законодательством. То есть за машины до 3,5 тонн уплачивается сбор в увеличенном размере, в размере 100 евро за каждое нарушение. За машины общей массой более 3,5 тонн уплачивается сбор в повышенном размере 260 евро за каждое нарушение. Что касается местных жителей и общественного транспорта, который ходит в сторону Лёзна? Они как бы будут пользователями платной дороги, и если будут осуществлять поездки на машинах общей массой более 3,5 тонн, должны иметь прибор для контрольного взимания платежей, должны на счету иметь какие-то средства для автоматизированного взимания платежей за пользование платной дорогой. Набыць электронны прибор для аплаты праезду по аўтадарозе можна на любой заправцы Белнафтахіма і ў спецыялізаваных кропках продажу. Спецыялісты папярэджваюць, ніякіх тэставых рэжымаў на новай платнай трасе не будзе. З першымі хвілінамі 1 лістапада апарат пачне фіксаваць плату альбо парушальнікаў закону. Віктор Праліш, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Самаробныя электрапрыборы ў бытоўках і неасцярожнасць пры курэнні – найбольш частыя прычыны ўзгарання на будаўнічых пляцоўках. На працягу ўсяго кастрычніка супрацоўнікі МНС праводзілі маніторынг будаўнічых аб'ектаў па ўсёй Віцебскай вобласці. Кантралявалі пажарную бяспеку. У спісе толькі ў Віцебску 91 будоўля. Наша здымачная група пабывала на некалькіх з іх і ацаніла рызыку ўзнікнення пажараў. Узводзіць гандлёвы цэнтр у мікрараёне Білева-3 пачалі толькі ў жніўні. Яшчэ не вывелі першы паверх, а супрацоўнікі МНС ужо ўключылі гэты аб'ект у свой кантрольны спіс. Інспектор Александр Рамашоў дэталёва вывучае план будоўлі. На схеме расстаноўка бытовак, месцы для курення і захавання смецця, бліжэйшыя крыніцы вады. У часовых памяшканнях ніякіх небяспечных электрапрыбораў, а прараб паказвае неабходную дакументацыю. І галоўнае, ён ведае, як дзейнічаць, калі здарыцца пажар. У нас есть средства пожаротушения, огнетушители, песок на въезде. И мы начинаем действовать независимо, прораб это или мастер, или рабочий. Все дружно начинаем тушить пожар и вызываем МЧС, соответственно. Ад вопытнага вока супрацоўніка МНС не ўкрыеш ніякія дробязі, але заўваг у яго няма. Будаўнічую пляцоўку можна аднесці да ўзорных. Паблізу пажарнага шчыта і скрыні з пяском месца для курення. Тут прадумана нават, каб непатушаная цыгарэта не стала прычынай узгарання. Абавязковы атрыбут любой будаўнічай пляцоўкі – вось такое спецыяльнае прыстасаванне для апавяшчэння людзей аб пажары. У выпадку любой надзвычайнай сітуацыі трывогу падымае гукавы сігнал. Далей у маршруце супрацоўнікаў МНС будоўля жылога шматкватэрнага дома на Белабародова. Узводзіць яго будаўнічае ўпраўленне прадпрыемства «Жылбуд». Працуюць тут 2 вахты па 15 чалавек. Работы таксама пачаліся зусім нядаўна, а парушэнні інспектар заўважае адразу ж. Тэрмін годнасці вогнетушыцеляў даўно выйшаў. У прараба няма пасведчання на права праводзіць інструктаж для рабочых. Гаручыя вадкасці захоўваюцца каля самых бытовак, а павінны не бліжэй за 18 метраў ад іх. А норма пожарной безопасности запрещает
запрещено хранить горючие вещества и материалы на расстоянии ближе 18 метров от временных и строящихся зданий сооружений. Поэтому вот эти поддоны необходимо будет убрать. Хорошо, безопасное расстояние. Парушэнняў пажарнай бяспекі тут назбіраўся цэлы спіс, і супрацоўнікі МНС ні ў якім выпадку не збіраюцца закрываць на іх вочы. По результатам выявленных нарушений работники МЧС выносят рекомендации со сроком устранения. На данный момент будет проводиться контроль этих выявленных нарушений со 2 по 6 ноября. Если работники строительных объектов не устранили данное нарушение, то они будут привлечены к административной ответственности, то есть штрафу до 30 базовых величин. Пажарную бяспеку на будаўнічых пляцоўках супрацоўнікі МНС кантралююць строга. У многім дзякуючы гэтаму з пачатку года узгаранняў на будоўлях Віцебскай вобласці не зафіксавана. Вольга Шмаргун, Дмитрий Котаў, навіны, Віцебск. Бутлегераў злавілі. Канал пастаўкі ў Беларусь кантрафактных віскі, гарэлкі і каньяку перакрылі беларускія і расійскія праваахоўнікі. Нелегальны магазин пачаў працаваць з вясны. Віцяблянін прадаваў, а яго кампаньён-расіянін прывозіў тавар са Смаленшчыны. Там, у прыватным доме, прыстасаваным пад склад, аператыўнікі падчас вобыску канфіскавалі больш за 3,5 тысячы бутэлек падробных спиртных напояў і 800 літраў каньячнага спірту. Папярэдні кошт прадукцыі звыш 122 мільёнаў беларускіх рублёў. Алкаголь прызначаўся для рэалізацыі на тэрыторыі Беларусі. Экспертыза показала, акцызныя маркі на бутэльках аказаліся несапраўднымі і былі зроблены на звычайным каляровым прынтары. Предшествовала большая работа именно оперативников Витебской области по установлению лиц, контактировавших с организаторами подпольной деятельности на территории Российской Федерации по производству данного алкоголя. Но говорить о том, что канал пресечен и идет резкий спад притока этого алкоголя, пока еще не приходится. По изъятым алкогольным напиткам в настоящее время проводится экспертиза по качеству расфасованного бутилированного алкоголя. Расследаванне працягваецца. Акрамя таго, да расійскіх праваахоўнікаў звярнуўся афіцыйны прадстаўнік па рэалізацыі элітнага алкаголю на тэрыторыі Мытнага саюза. Урон ад супрацьпраўных дзеянняў зламыснікаў ён ацэньвае ў $500 мільярда беларускіх рублёў. 2 аўтамабілі і некалькі дзесяткаў тысяч долараў у абмен на кароткае каханне. Віцебскі Альфонс трапіў пад следства. Малады чалавек уваходзіў у давер да сталых жанчын і пакідаў іх без грошай і аўтамабіляў. Усё гэта можна было б прыняць за любоўныя драмы, калі б не цэлая серыя выпадкаў. Заявы ў міліцыю напісалі 3 пакрыўджаныя дамы. Цяпер падманшчыка чакае крымінальная справа. Інфармацыя пра віцебскага Альфонса з'явілася ў інтэрнэце яшчэ тыдзень таму, але праваахоўнікі не гатовыя былі даваць аніякіх каментарыяў. Занадта далікатная аказалася тэма. 24-гадовага жыхара Віцебска абвінавачваюць у тым, што ён быццам пыжыў за кошт жанчын. Пасій мяняў як пальчаткі. Здабычай Альфонса сталі не толькі машыны і немалыя сумы грошай у валюце. Сваіх сябровак ён яшчэ і прасіў афармляць крэдыты. Фінансы патрабаваліся на развіццё бізнесу, якога на самай справе не існавала. Познакомившись с потерпевшей, данный гражданин вошел к ней в доверие, попросил финансовую помощь на развитие бизнеса. В последующем данные денежные средства были потрачены на личные нужды, а машина заложена в ломбард. Выручка от данного автомобиля также была потрачена на личные нужды. Прадпрымальны малады чалавек дзейнічаў па нескладанай схеме. З жанчынамі бальзакаўскага ўзросту знаёміўся праз інтэрнэт. Прычым выбіраў дам матэрыяльна забяспечаных. Пасля некалькіх месяцаў рамантыкі яны самі перапісвалі на маладога бойфрэнда машыны і дапамагалі яму фінансава. Вось тут каханне з боку маладога чалавека і заканчвалася. Жанчыны заставаліся з разбітымі сэрцамі, а Альфонс з іх грашыма, якія спускаў на шыкоўнае жыццё. Што вымушала салідных забяспечаных жанчын так неабдумана абыходзіцца са сваёй маёмасцю, застаецца загадкай нават для праваахоўнікаў. Заявы ў міліцыю напісалі 3 ахвяры харызматычнага віцебскага Альфонса. Мяркуецца, што падманутых жанчын можа аказацца значна больш. У адносінах Альфонса ўзбуджана крымінальная справа за махлярства ў асабліва буйных памерах. Санкцыя артыкула прадугледжвае ад 3 да 10 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Маладога чалавека не арыштоўвалі. Ён знаходзіцца пад падпіскай аб нявыездзе. Вольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск.
У Дуброўні гулялі вяселле па старабеларускіх традыцыях. Нагодай успомніць мінуўшчыну стаў абласны агляд-конкурс вясельных абрадаў «Вялікая вясельніца». Ён праходзіць раз у 3 гады і збірае этнографаў і даследчыкаў даўніны з усёй краіны. На свяце пабывала і наша здымачная група. Коні ў кветках, гукі гармоніку і шумныя госці. Такога вяселля Дуброўна не бачыла даўно, а дакладней больш за 100 гадоў. Нават рух па вуліцы перакрылі, каб сучасныя аўтамабілі не перашкаджалі шлюбнаму картэжу 19 стагоддзя. Неправдивая настачка, неправдивая настачка. Сегодня у нас свадьба интернациональная. У нас жених с городка. Невеста наша дубровинская, свадьба, она у нас ажно слезна. И вот такую суместную свадьбу мы будем сегодня гулять. Обряды у нас як с нашей стороны, так и некоторые из их стороны. Например, такие обряды, как вот давайте запасах курицу, у нас такого нема. У доме нявесты зранку шматлюдна, рыхтуюцца да сустрэчы жаніха і новых сваякоў. Сяброўкі дапамагаюць апрануцца маладой і пад песню ўплятаюць касу чырвоную стужку. Ніводнае дзеянне падчас вяселля не было выпадковым. Усё прадумана як у добрай п'есе. Вяселле заўжды і было гэтакім народным спектаклем, закліканым прынесці шчасце, лад і дастатак у сям'ю маладых. Каравай наш богатый, рогатый, яблоневая веточка в каравае и ленточки, навязанные сюда, не просто так. Эта ленточка символизирует любовь, а это, чтобы мечты сбывались, чтобы друзья не забывали. А зеленая ленточка для благополучия в семье. Сюда закладены астральная символика, космичная символика. Поглядите, никто не называет жениха и невесту, да? Никто не называет их имен. Невеста, так сказать, царевна там и так далее, княжна там, по-разному в разных местинах. То есть это вот сакральные имена и пожадания, как молодые были, як князь и князевня. И то есть богатые и детками, богатые господаркой, богатые и добробытом. У кожным мястэчку Беларусі вяселля мае непаўторныя рысы. На агляд конкурсу Дуброўна прыехалі сваты з 13 раёнаў. Мы привезли абрад «Зборная субота». Той, які адбываўся дзявоцкі вечар, на які прыходзілі сябровачкі нявесты. Абрад збіралі ад старэйшых жыхароў. Атрымліваецца песні тыя, якія памяталі. У нас вот ёсць самая старэйшая жанчына, Надзея Фёдоровна Ганусевич. Ёй 83 гады. Памятае ўсе тыя мелодыі. Вось на гэтае вось на ўсём мы вось так вучылі разам з ёю. Гэтыя шлюбныя касцюмы пасляваеннага часу захоўваюцца ў Чашніцкім музеі. Яны належалі сапраўдным жаняху і нявесце Леониду и Валентине Ляхнович. Это свадебное платье было сшито буквально за одну ночь. Этими прекрасными расшито незабудками. Жених вызвался помочь. Он вспомнил, что у друга еще с военных лет остался парашют. Ну и вот из этого парашютного шелка было сшито платье. Цікавая гісторыя і адкрыцці кожнага дубровінскага фестывалю вучоныя збіраюць у кнігу «Беларускае вяселле». Першае выданне ўжо ўбачыла свет. Для сучасных маладых гэта зборнік арыгінальных ідэй для свята. Анастасія Навумова, Вольга Маслоўская, Александр Петравецкі. Навіны Дуброўна. Тысячнае дзіця з'явілася на свет у Новаполацку. У гарадскім аддзеле ЗАГС адбылася ўрачыстая цырымонія рэгістрацыі новага грамадзяніна, а дакладней грамадзянкі. Ёй стала Ксенія Панамарова. Павіншаваць сям'ю Панамаровых прыйшлі родныя, блізкія і калегі. А пасведчанне аб нараджэнні дачкі бацькі атрымалі асабіста з рук мэра Новаполацка. Позвольте мне искренне, сердечно поздравить вас от всего Новополоцкого исполкома, от всех жителей города Новополоцка с таким замечательным событием. Конечно, рождение ребенка в семье – это всегда знаковое событие. Это то, для чего семья и создается. Для нас это вообще большая неожиданность, очень приятный сюрприз. Мы благодарны администрации города и всем, кто принимал участие в организации этого праздника для нашей семьи, потому что это вообще непередаваемое ощущение. Мы вспомнили, как мы женились. Не так давно. Да. Ровно год назад, и поэтому большое спасибо за такой праздник. У Новаполацкім ЗАГСе сёлета зарэгістравана ўжо 1006 дзяцей, большасць з іх першанцы. Пэт-тэрапія па-віцебскі. Выхаванцы Вялікалетчанскага дзіцячага дома пабывалі на экскурсіі ў пітомніку службовых сабак. Такую паездку падчас восеньскіх школьных канікулаў арганізавала для дзяцей Віцебскае абласное ўпраўленне дэпартамента аховы, шэфы інтэрната. Сяброўства з сабакамі – гэта душэўная тэрапія. У гэтым упэўнілася і наша здымачная група.
Экскурсія па пітомніку пачалася з вучэбных класаў. Тут будучыя кінолагі асвойваюць тэорыю перад тым, як перайсці да практыкі. Спецыяльна для дзяцей капітан прыпамінае цікавыя і павучальныя гісторыі. Паказвае школьнікам кухню, дзе для сабак гатуюць ежу, кабінет ветурача і нават ванную. Перад пачаткам экскурсіі гасцей папярэдзілі. Мясцовых гадаванцаў кранаць нельга. Яны не любяць крыкаў і рэзкіх рухаў, але вальер для шчанюкоў – выключэнне з правілаў. Тут дзецям дазволілі ўсё. Дарослых службовых собак кормят 2 разы на день. У рационе мясо, каши, гароднина и бульба. Маленьких шчанюков меню такое ж, только обед у их раскладе у 2 разы частей. Сёння ў пітомніку 26 дарослых сабак і больш десятка шчанюкоў. Каб падрыхтаваць сабе чатырохлапага памочніка, міліцыянер-кінолог працуе з ім каля года. І гэта вельмі карпатлівая работа. Овчарки вообще считаются как бы более универсальной собаки для дрессировки. То бишь, согласно нашей специфике, это следовая выборка. Нам больше подходят немецкие овчарки, чем какие-то другие породы. Службовые собаки вітаюць гостей дружным лаем. На кожным вальеры год нараджэння, мянушка аўчаркі і прозвішча кінолага. Але ў дзяцей усё роўна ўзнікаюць пытанні. Самое цікавае – паказальныя выступленні. Разам з кінолагам сабака па мянушцы Дэн праходзіць паласу перашкод. Чэлсі дэманструе веданне асноўных каманд. Найбольшае захапленне ў дзяцей выклікаюць затрыманне злачынцы і работа групы на аб'екце. Школьнікам дазволілі прымерыць амуніцыю, патрымаць у руках зброю, пасядзець у службовым аўто. Стрымаць эмоцыі пасля такога цяжка. Ну, понравилось само больше щенята. Ну, там как раз объясняли, что с ними нужно долго учиться. Когда задерживали преступников, классно. И когда собака преодолевала препятствия. Шефскую дапамогу Великолятчанскому дзіцячаму дому абласное управление департамента аховы аказвае на працягу паўгода. За гэты час для дзяцей ладзілі канцэрты и экскурсии, набывали канцтовары и салодкие подарунки. На мой взгляд, эта помощь очень нужна деткам. Потому что дети как бы недополучают все-таки того тепла родителей, которые должны получать. Ну и общение с животными вообще снимает напряженный стресс у детей, сами понимаете. Ну и прививает какую-то любовь, все-таки развивает их. Экскурсія ў пітомнік службовых сабак уразіла дзяцей і можа нават паўплываць на выбар будучай прафесіі. Некаторыя школьнікі цікавіліся ў міліцыянераў, дзе вучаць на кінолагаў. Вольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. Доктор фармацэўтычных навук, прафесор, выдатнік аховы здароўя СССР і адукацыі Рэспублікі Беларусь, аўтар шматлікіх навуковых і метадычных даследаванняў і патэнтаў. Усё гэта пра выкладчыка і навукоўца Віцебскага медыцынскага універсітэта Васіля Хейдерава. Менавіта Васіль Пятровіч сёння стане віртуальным госцем праграмы «7 дзён». На днях паважаны навуковец адсвяткаваў юбілей. І гэта стала нагодай для таго, каб расказаць пра яго падрабязней. З чалавекам, у працоўнай кніжцы якога усяго один запіс, познаёміўся Александр Камович. Ураджэнец Магілёўшчыны Васіль Пятровіч Хейдераў больш за паўстагоддзя працуе ў Віцебскім медыцынскім універсітэце. Магілёўскае медвучылішча, Днепрапетроўскі дзяржаўны медінстытут, потым аспірантура Адэскага тэхналагічнага інстытута. Былі ў лёсе Васіля Пятровіча і іншыя варыянты прафесійнага і жыццёвага шляху, але прафесар упэўнены, што зрабіў правільны выбар. У меня была возможность в то время либо поехать работать в Минск, предложения были, или в Россию. Предлагали мне остаться в армии на 2 года и предлагали, что помогут поступать в академию. Очень хотелось заниматься каким-то исследованием научными. Сёлета Васіль Пятровіч адзначыў юбілей 80 гадоў. За сваю доўгую працоўную дзейнасць выдаў больш за 200 навуковых і метадычных публікацый, манаграфію і 12 патэнтаў у наванаходніцтве. Васіль Пятровіч Хейдераў – доктор фармацэўтычных навук, прафесар, выдатнік аховы здароўя СССР, выдатнік адукацыі Рэспублікі Беларусь. Мы прекрасно знаем его замечательный педагогический талант. Разрешите от сотрудников нашего университета, себя лично поздравить вас с юбилеем, пожелать дальнейших успехов, творческих, педагогических, обязательно крепкого вам здоровья. Для коллег Василь Пятрович сапраўдны настаўнік і аўтарытэт. 35 лет он руководил нашей кафедрой. И мы, коллеги, знаем, что это прекрасный преподаватель, пытливый исследователь,
хороший организатор. Под его руководством кафедра занимала первые места в соревнованиях внутривузовских, республиканских среди кафедр химии. Создано много учебных пособий для студентов. Армейская служба выхавала характар профессора. На яго занятках амаль вайсковая дисциплина. Однако студенты на лекции приходят с задовольнением. Хороший педагог, учитель с большой буквы, можно сказать. На каждом занятии он очень доходчиво объясняет материал. Каждому студенту находит индивидуальный подход. Студентов надо любить. С ними интересно. И не просто, особенно сейчас, когда интерес к учению снизился. Сейчас нужно быть просто каким? Готовым к конкуренции. И на работу будут тебя принимать познаниями. Василь Петрович у свае 80 адчувае сябе ўпэўнена. За плячыма вопыт, побач сям'я і калегі, а наперадзе новая навуковая работа і праца з вучнямі. Александр Камович, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Усё лепшае любімаму гораду. У Віцебскім мастацкім музеі адкрылася выстава вядомага графіка Георгія Кісялёва. Яго экспазіцыя пад назвай «Чытра», што ў перакладзе са старажытнаславянскай азначае «карціна», прымеркавана да 80-годдзя мастака. Пра сапраўднае мастацтва, прасягнутае глыбокім філасофскім роздумам, у матэрыяле Інны Кірыенкавай. Сотні эксклібрысаў, графічных работ, лінагравюр, творчы багаж мэтра беларускай графікі надзвычай багаты. Да юбілейнай выставы адабралі работы, якія непасрэдна звязаны з Віцебскам. У горадзе над Дзвіной Георгій Кісялёў пражыў паўсотню гадоў. Працаваў галоўным мастаком горада. Таму ўсе гэтыя творы мастак перадаў у дарму Віцебскаму музею. Кожная работа патрабавала шмат працы і часу, прызнаецца аўтар. А колькі намаганняў і цярпення неабходна было, каб вырабіць такія медалі і значкі. Делал эскиз натуральную лючу, а потом увеличил 10 раз. Рельеф делал. И вот по этому рельефу ставили на станок, и она проходила, там делали значки печатались. И потом оттуда только значки летят, такой прикольный. А потом цветом покрывали. Цветом, эмалью. Сложный труд, тяжелый труд, понимаете. Ну а что поделать? Надо. Сам хоть душой, как увижу то, что вошло в жизнь, так самому радостно, понимаете, на душе. Патрыярх віцебскай графікі не перастае радаваць сваіх прыхільнікаў творчымі знаходкамі і ідэямі. Кожная яго работа сімвалічная і прасягнута глыбокім філасофскім сэнсам. Яна дазваляе задумацца і адкрываць для сябе складаны свет прыроды і чалавека. З яго чорных палотнаў нібыта ажывае старажытны Віцебск, а падораная мастаком надзея усяляе веру ў заўтрашні дзень. Калегі сыходзяцца ў адным. У яго чорна-белай графіцы ёсць колер, пластыка і бездакорная кампазіцыя. У него же в каждой работе глубокая заложенная мысль, глубокое содержание, которое меня, допустим, они до глубин души трогают. У гісторыю віцебскай графікі Георгій Кісялёў увойдзе яшчэ як майстар шрыфтоў. Да таго ж яму ўдалося стварыць новыя віды фарбаў. Пра гэта мастак заўважае з асаблівай гордасцю. Я даже с училища начал делать. И уже прошло 50 лет, я бросал в воду. Ничего. На воде сделана краска, ничего и вода не берет. На солнце солнце не берет, мороз не берет. Так я уже считаю, что я добился что-то. Больше, чем Саша вот тех вот картин. Создать новый вид красок, это вот что значит, особенно темперу. Складаная і цікавая, яго тэхніка заслугоўвае асаблівай увагі і дастойнае пераймання для маладых аўтараў, хто толькі пачынае свой шлях у вялікае мастацтва. Інна Кірыенкава, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Да дыялогу аб вялікай айчыннай вайне запрасіла выстава «Пакаленне міру» пра вайну і мір. Рэспубліканская перасоўная экспазіцыя адкрылася ў Віцебскім абласным краязнаўчым музеі. Экспанаты, рэдкія фатаграфіі, дакументы, фотаапавяданні пра дзяцей. У канцлагерах, гетта, партызанскіх атрадах. Экспазіцыя пабывала ў розных рэгіёнах краіны. У кожным абласным цэнтры яе дапаўнялі сваімі мясцовымі экспанатамі. Это выставка не по учебнику, не по тем сухим, может быть, сводкам, которым традиционно показывается. Это война, и это несколько оживляет ее. И именно здесь через эту выставку проходит переломление, как воспринимает ее современное поколение.
На наступным тыдні стануць вядомыя прызёры і няўдачнікі чэмпіянату Беларусі па футболе. Балельшчыкі абласнога цэнтра атрымаюць адказ на пытанне, ці захавае футбольны клуб «Віцебск» прапіску ў вышэйшай лізе. Аматары валейбола і баскетбола будуць чакаць першых перамог сваіх улюбёнцаў у нацыянальных розыгрышах. А прыхільнікі хакейных баталій адправяцца на адпачынак. У чэмпіянаце Беларусі наступае міжнародная паўза. Падрабязнасці, як звычайна, у майго калегі Сергея Мисурагіна. Вітаю цябе, Сергей. Прывітанне, Ольга. Хутка чэмпіянат Беларусі па футболе стане гісторыяй. Камандам засталося згуляць адзін тур. Будзем спадзявацца, што футбольны клуб «Віцебск» захавае прапіску ў вышэйшай лізе і будзе выступаць у кагорце з мацнейшымі клубамі нашай краіны. Валейбольнай і баскетбольнай камандзе неабходна рэабілітавацца за паражэнне на старце розыгрышу, а хакеістам плённа выкарыстаць паўзу ў нацыянальным розыгрышы. Але аб усім па парадку. Першым у барацьбу на гэтым тыдні уступіць Віцебскі абласны баскетбольны клуб. 6 лістапада падапечныя Руслана Байдакова правядуць першы дамашні паядынак чэмпіянату. Сапернікам віцеблян стане сталічны «Імпульс Бадуір». У мінулым розыгрышы нашы землякі неаднаразова абыгрывалі канкурэнтаў. Цяпер у абласным цэнтры створана практычна новая каманда, і балельшчыкам трэба будзе ацаніць яе моцныя і слабыя бакі. А 7 і 8 лістапада ў справу ўступіць валейбольны клуб «Марка». Яго састаў не змяняўся на працягу некалькіх гадоў. Цяпер, па словах валейбалістаў, прыйшоў час праявіць сябе. Пакуль гэта заява выглядае галаслоўнай. У матчах з БТ віцебляне пацярпелі паражэнне. Нагнаць страчана яны паспрабуюць у паядынках з «Мапідам». Таксама ў нядзелю заўзятыя футбольныя аматары могуць адпраўляцца ў сталіцу Беларусі. Там у апошнім туры чэмпіянату краіны Віцебск згуляе з Мінскам. На кану для нашых землякоў захавання прапіскі ў вышэйшай лізе беларускага розыгрышу. Ну а ў хакеістаў з 2 па 8 лістапада ў чэмпіянаце запланавана паўза. Яна выклікана міжнароднымі гульнямі нацыянальнай каманды. За гэты час нашым землякам неабходна ўзнавіцца і падрыхтавацца да важных сустрэч. І завяршу свой агляд на аптымістычнай ноце. З 4 па 6 лістапада ў Віцебску ў басейне «Маладосць» пройдзе першынство горада па плаванні «Вясёлы дэльфін». Гэта першы старт для юных плыўцоў пасля летніх канікул. І на гэтым, Ольга, у мяне ўсё. Развітваюся з табой. Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён. Першамайскі раён Віцебска адсвяткаваў сваё 75-годдзе. Ён самы вялікі ў горадзе, тут пражываюць амаль 200 000 чалавек. На яго тэрыторыі размешчаны галоўныя прадпрыемствы горада. Віцебскія дываны, Маналіт, Віцебск хлеб-прам, Віцебск дрэў. На юбілей прыйшлі кіраўнікі раёна, ветэраны працы, прадстаўнікі вядучых прадпрыемстваў і арганізацый, якія ўнеслі важкі ўклад у развіццё Першамайскага раёна. За последние 5 лет построена школа в Белево, построены 2 детских сада в микрорайоне Белево, выстроен целый микрорайон в медцентре, также открыт новый детский садик. Желаю своим жителям любить свой район, особо Первомайский район. Очень красивый, хороший, благоустроенный и вообще город очень красивый, хороший, чистый, доброжелательный. Да свята раёна тэлерадыёкампанія «Віцебск» зняла фільм. Праца над ім вялася амаль паўгода. Для стварэння фільма выкарыстоўваліся мастацкія і сучасныя здымкі, а таксама шматлікія архіўныя запісы тэлерадыёкампании. Поднимали мы историю предприятий. Администрация Первомайского района нам очень помогала, тоже свои какие-то архивы нам предоставляли. Очень интересно. Я вообще думаю, что история района, может быть, даже каждого района нашего города, это история и самого города. И это ни в коем случае нельзя потерять и забыть. Год у эфіры. Тэлеканал «Віцебск» на гэтым тыдні адзначыў першы дзень народзінаў. 27 кастрычніка 2014 года ён з'явіўся ў тэлевізійнай праграме. Яго праекты ўжо полюбіліся тэлегледачам. Пра першы год і эфірныя планы ў матэрыяле Александра Камовича. Телеканал «Віцебск» у эфіры 17,5 гадзін, 7 дзён на тыдні. Журналісты робяць стаўку на навіны, прычым праграма «Віцебскі веснік» чаргуецца ў эфіры з прамым уключэннем са студыі радыё «Віцебска». У нядзелю для тэлегледачоў выходзіць выніковы выпуск навін 7 дзён.
Вітаю вас! Сёння нядзеля 25 кастрычніка. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Навіны, забаўляльныя пазнавальныя праграмы, гістарычныя праекты. Журналісты тэлеканала «Віцебск» працуюць па ўсёй вобласці. У іх шмат новых ідэй. Если честно, мне, например, никак не верится, что было время, когда в Витебске не было телеканала «Витебск». Мне не верится, что еще год назад вообще не было программы «7 дён», не было программы «Время арт», не было «Абракадабры» наши любимые, не было программы «Удачи на даче», программы «Регион». Ну, не верится, что еще год назад не было программы «Вечерний Витебск». И сегодня я хочу сказать большое спасибо всей нашей большой дружной команде. Это ни много ни мало 120 человек, которые все это придумали, которые все это сделали. И теперь нас ждут в этом году новые какие-то идеи, у нас обязательно будут новые декорации, новые проекты. В общем, то ли еще будет. Программа про мастацтва «Время арт» народилась разом с телеканалом «Витебск». За гэты час ее студию наведали самые значные персоны культурного асяроддзя. У нас настолько много художников, творческих людей. И люди хотят говорить об искусстве, хотят слушать. К нам приходили люди, вы не поверите, еще передача была в проекте создания, а люди приходили и спрашивали, нуждаются в такого рода передачах, хотят говорить о духовности, об искусстве, о культуре. И это было не случайное стечение обстоятельств, потому что такая программа нужна всем. І зразумела, знайшлі сваё месца ў эфірнай сетцы дзіцячая пазнавальна-забаўляльная праграма «Абракадабра» и молодевое ток-шоу «За дело». Абракадабра – это же настоящий бренд нашей телерадиокомпании. И вместе с рождением телеканала родился и 3-й сезон. И вот нам очень приятно получать от наших маленьких телезрителей вот такие замечательные, красивые, даже сладкие и самые настоящие письма. Поэтому пишите, смотрите «Абракадабра» каждое воскресенье. Одна з самых папулярных і любімых гледачамі праграм «Вячэрні Віцебск». Кожны вечар у прайм-тайм вядучыя тэлевізійнага кафэ сустракаюць гасцей, дапамагаюць дзеткам з інтэрната адшукаць новыя сем'і, а яшчэ знаходзяць герояў архіўных здымкаў. Еще на стадии обсуждения концепции программы мы все очень хотели, чтобы все эфиры наши были очень живые. Живые во многих планах, начиная от живой музыки, которую мы в большинстве случаев хотим и приветствуем, заканчивая тем, чтобы все то, что происходит у нас в программе, было очень нужным, актуальным. За час работы «Вячэрняга Віцебска» у эфире программы побывали самые разные гости и творчие коллективы. За то время, пока телеканал «Витебск» выходит в эфир, мы посчитали, что передача «Вечерний Витебск» выходила 200 раз. И за это время в нашей студии побывало около 600 гостей. Это, мне кажется, огромное количество, большая цифра. Но будем надеяться, что в дальнейшем интересных гостей, интересных людей здесь будет только больше. Один год – гэта толькі пачатак. Наперадзе шмат новых праектаў, займальных праграм, знакамітых гасцей і яскравых імёнаў. Глядзіце, не праслухайце. Александр Камович, Ян Пчэльнікаў, Леонид Табола. Навіны Віцебск. До першага дня народзінаў тэлеканал «Віцебск» разам з партнёрамі падрыхтавалі каштоўныя прызы. У прамым эфіры праграмы «Вячэрні Віцебск» вядучыя адшукалі ўладальніка новага смартфона. Александр Камович працягвае свой сюжэт пра святочны эфір і прыемны падарунак. У дзень народзінаў у прамым эфіры праграмы «Вячэрні Віцебск» віншаванні прымалі журналисты телеканала. Я хочу сказать огромное спасибо всем нашим телезрителям за то, что вы на протяжении года были вместе с нами. Спасибо, что смотрели наши эфиры. Пусть, может быть, не всегда удачными, но мы от всей души старались сделать ваши вечера теплыми, душевными и светлыми. Я предлагаю вам, уважаемые коллеги, сейчас вместе дружно прокричать «Ура!» 3-4! Ура! Падарункі ў дзень народзінаў – гэта традыцыя, але журналісты тэлеканала вырашылі прымаць падарункі добра, але дарыць іх прыемней. Разам з партнёрамі, аўташколамі «Галоўная дарога» і «Прафесіянал» яны падрыхтавалі для тэлегледачоў сюрпрыз. Кожны госць праграмы ў студыі цягнуў божачкі з лічбамі, якія ў фінале далі комбінацыю тэлефоннага нумару. Есть гудок. Здравствуйте. Здравствуйте. Дело в том, что если вы сейчас включите телевизор на телеканале «Витебск», то вы посмотрите, что вы сейчас прямо в прямом эфире. Это не шутка и не розыгрыш. Мы методом случайных цифр выбрали ваш номер телефона, и вы, собственно говоря, выиграли замечательный приз. Запаветны нумар телефона належыць Таісіі Бекішавай. Ёй дастаўся новы смартфон, а наша здымачная група отправилась уручаць падарунак. Я вас так долго ждала. Здравствуйте. Здравствуйте. Телекомпания «Витебск». Это не розыгрыш? Нет, не розыгрыш. Вчера приехали вручить вам телефон от нашей телестудии, от наших партнеров, автошкол «Главная дорога» и «Профессионал».
Спасибо. вам новый телефон, спасибо, пользуйтесь. Спасибо вам большое. Ой, вообще прелесть какая. Спасибо. Это просто, вот понимаете, вот я говорю, это такая вот действительно удача какая-то, вот, да, бывает это сам. Ну, я никогда не верила в нее. Я покупала сколько и ваше лото, и супер лото. И никогда, 3-5 рублей, тысяч, все. А вот чтобы именно вот это вот, что действительно правда, и звонят и прямой эфир, и я смеялась. Вы не знаете, что вы участвуете? Да, серьезно. И я потом уже хохотала, смеялась сама с собой, честно вам говорю, вечером, когда смотрела, когда вы это самое, вот это вот все, я с вами разговаривала. Я думала, кто мне звонит, кто какие, и голоса, думаю, голос, хоть бы узнать. Знакомый голос, кто где сидит. Яшчэ адзін падарунак ад тэлеканала і партнёраў разыгралі ў фінале праграмы «Вячэрні Віцебск». Пераможцу конкурса віншавальных фотаздымкаў дастаўся сертыфікат на бясплатнае навучанне ў аўташколе. За гэтай гісторыяй сачыце ў эфіры «Вячэрняга Віцебска». Александр Камович, Сергей Котаў, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Дзякую ўсім, хто на працягу года сочыць за навінамі вобласці на тэлеканале «Віцебск» і тым, хто толькі нядаўна далучыўся да нашай глядацкай аўдыторыі. Год у эфіры – гэта толькі пачатак. Мы будзем і надалей расказваць пра галоўныя падзеі з жыцця Прыдзівінскага краю. Гэта была выніковая праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск».